Ты наярчайшая між зор, святі нам зорка Вифлеема, и покажи нам шлях до неба. Ты наярчайшая між зор, взгляд души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Взгляд души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Як аньоли в Бетлеємі, Богу хвалу проспівайте, бо Син Божий нас вибавив, з греху вирвав і очистив. Яслі нам знаком, стайня нам знаком, знак
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, збираємося сьогодні на Святої Мши у першу п'ятницю місяця. День, коли ми віддаємо пошану Найсвятейшему серцю Єсуса Христа, яке являється символом і криницею Божої любові і Божої милосердності. Так само хочемо перепрошати за всі зневаги серця Єсуса, зневаги, які ми робимо грехами, ми і всі люди на світі. На початку Святої Мши представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. Я готую Святую Мшу, ахвярую інтенції померли за Геннадія Едуарда Петровських у другу годовину після їх смерті, просячи милосердного Бога, как приняв їх у своє небесне володарство. А тепер перепросим Бога за наші грехи, как мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, одари нас усіми цнотами серця Твоего Сына и запали Его наилюбовью, как мы стали подобными до Его, и отрымали в делу вечным откуплении, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание першего послания святого апостола Яна. Умилованные, коли вы ведаете, что Бог справедливый, то ведайте и тое, что кожный, кто поступая справедливо, народжены от Его. Поглядите, якую любовь дал нам Отец, как мы назывались детьми Божьими, и мы являемся ими. Тому свет не ведая нас, что не познал Его. Умилованные, теперь мы дети Божии, але яшчэ не выявілася, чым будзем. Ведаем, што калі Ён аб'явіцца, мы будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго такім, якім ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на Яго, чыніць сябе беззаганным, як Ён ёсць беззаганны. Кожны, хто чыніць грэх, чыніць і беззаконне, бо грэх – гэта беззаконне. Вы ведаеце, што Ён аб'явіўся дзеля таго, каб забраць грахі, у ім жа няма граху. Кожны, хто жыве ў ім, не грашыць, а кожны, хто грашыць, не бачыў Яго і не пазнаў Яго. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Убачили усе збавлення Бога нашого. Убачили усе збавлення Бога нашого. Співайте Пану новую песню, бо Ён учинив цуди. Яму допомогла Його правиця і Його святое плечо. Убачили усе збавлення Бога нашого. Убачили все межи землі збавлення Бога нашого.
Ускликай пану уся земля, радуйтеся, спявайте і грайте. Убачили усе збаўленне Бога нашага. Грайте пану на гуслях і на арфе, пад гучанне трубаў і рога. Радасна ўсклікайце перад панам і валадаром. Убачылі ўсе збаўленне Бога нашага. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Слово сталося телом і пасялілася між намі, а тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. На другі дзень убачыў Ян Езуса, які ішоў да яго, і сказаў: «Вось ягнё Божае, якое бярэ на сябе грэх свету. Гэта той, пра каго я казаў: пасля мяне ідзе муж, які апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне. І я не ведаў яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраілю. І сведчыў Ян, кажучы: я бачыў духа, які сыходзіў з неба як голуб, і спачываў на ім. Я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: над кім убачыш духа, які сыходзіць і застаецца на ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Браты і сёстры, присядьте на некалькі хвілін. Сёння мы ў Евангелії чулі, як Ян Хрысціцель дае сведчанне пра Езуса Хрыста, кажучы, што ён той, хто прыйшоў у гэты свет, каб узяць на сябе грахі. Святы Ян Хрысціцель быў незвычайным чалавекам. Усё сваё зямное жыццё ён прысвяціў Пану Богу. Але перад тым, як распачаць сваю дзейнасць, напэўна, ён павінен быў пачуць Божае запрашэнне, Божае пакліканне і распазнаць гэтае пакліканне. Ён гэта зрабіў і аддаў сваё жыццё ў рукі Бога. Браты і сёстры, кожнага чалавека таксама ёсць пакліканне. Кожны з нас мае сваё пакліканне, сваю місію ў гэтым свеце, якую нам дае Бог. Колькі людзей, столькі пакліканняў. І, дарагія браты і сёстры, кожнае пакліканне вельмі важнае. І вельмі важна, каб яго распазнаць у сваім жыцці. Вельмі важна, каб распазнаць тое, чаго хоча ад мяне Пан Бог. І гэта датычыць не толькі якіхсьці такіх спраў, якія закранаюць усё нашае жыццё, ці знайсці і распазнаць пакліканне, куды пайсці, напрыклад, працаваць, ці які стыль жыцця выбраць, ці пакліканне да сям'і і гэтак далей. Але нават у такіх нашых звычайных справах, у нашым штодзённым жыцці Бог мае паводле кожнага з нас, для кожнага з нас свой план, мае свае намеры. Вельмі важна, каб мы стараліся распазнаваць гэтае пакліканне, распазнаваць волю Божую адносна майго жыцця. І для гэтага трэба прасіць Духа Святога аб дапамозе, звяртацца да яго ў нашых малітвах, каб зразумець, чаго хоча ў гэты канкрэтны момант майго жыцця ад мяне Пан Бог, чаго ён ад мяне чакае.
І, дарагія браты і сёстры, гэтае распазнанне, адкрыццё Божай волі, гэта толькі пачатак, гэта толькі першы крок. Бо часам яшчэ больш складаным з'яўляецца не распазнаць Божую волю, але заставацца верным гэтаму пакліканню, гэтай місіі, якую дае мне Бог. Святы Ян Хрысціцель доўгі час прапаведваў, хрысціў людзей, заклікаў да навяртання і да пакаяння. Перад тым, як да яго прыйшоў Езус Хрыстус, да таго моманту, да якога ўсё гэта было патрэбна. І, напэўна, Ян Хрысціцель думаў аб тым, калі прыйдзе Езус Хрыстус, калі прыйдзе той Месія, пра якога Бог яму паабяцаў, што ён яго ўбачыць і прадставіць. Але ён не стамляўся чакаць. Ён верна выконваў даручаную яму місію да таго моманту, калі не прыйшоў Езус Хрыстус. Дарагія браты і сёстры, часамі ў нашым жыцці здараецца так, што не ўсё атрымліваецца адразу. Часам трэба прыкласці шмат намаганняў, патрэбна шмат часу, каб дайсці да якойсьці мэты, да мэты, якую нам ставіць Пан Бог. І Ян Хрысціцель заставаўся верны і дае прыклад нам таксама, каб мы былі верны ў спаўненні гэтай Божай волі, каб мы не стамляліся спаўняць Божую волю ў нашым жыцці. І Ян таксама, калі здзейсніў тое, што яму належала, калі прадставіў Езуса Хрыста, адкрыў усю праўду. Хоць, можа, яна была не зусім зразумелая людзям, таму што калі Ян сказаў, што вось, перад вамі Месія, перад вамі той, хто прыйшоў, каб збавіць людзей. Калі яго пыталіся, адкуль ты ведаеш, ён кажа, я яго да гэтага не ведаў, я яго бачу першы раз. Сёння ў Евангеліі 2 разы ён гэта паўтарае, што я не ведаў яго, гэта Бог адкрыў мне. І, напэўна, гэта выклікала незразуменне ў людзей, але Ян Хрысціцель гаварыў праўду. І ён заставаўся верны гэтай праўдзе да канца. Дарагія браты і сёстры, сёння, гледзячы на прыклад святога Яна Хрысціцеля, варта таксама і нам прасіць аб Божай дапамозе, каб мы былі верныя ў спаўненні волі Божай у нашым жыцці. І каб мы таксама былі адкрытыя на Божае Слова, на Божы голас, каб мы навучыліся распазнаваць гэтую Божую волю. Амен. Вызнаючы, што Езус Хрыстус ёсць Сынам Божым, праз Яго пасрэдніцтва узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб усе ахрышчаныя жылі, як належыць дзецям Божым. Цябе просім. Молімся за клерыкаў, якія рыхтуюцца да прыняцця святарскага пасвячэння, каб усведамлялі годнасць свайго паклікання. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія рыхтуюцца да хросту сваіх дзяцей, каб зразумелі сваю адказнасць за далейшае развіццё іх веры. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Геннадія Эдуарда Пятроўскіх у другую гадавіну іх смерці, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб мы прынялі скіраванае да нас Божае Слова і імкнуліся жыць паводле яго. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты праз свайго мілаванага Сына учыніў нас сваімі дзецьмі, выслухай у сваёй бацькоўскай дабрыні нашыя просьбы і учыні, каб мы ніколі не пераставалі Табе дзякаваць. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. О Бетлеєм спішаймо, да стайні, бо там цуд. О ясельках Син Божий, Йон збавить грешний люд. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, владари землі. Аньоли, заспівайте,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже милосердный Ойче, в своей безмежной любови и добрыни Ты спаслал нам Твоего единородного Сына. Дай, как мы поеднаные язим, могли принести Тебе належную ахвяру, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку пралілася кроў і вада. Адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам, арханёламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе
про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможно у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяко неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. супокой нам усім. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, Змилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, а дары нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ночка тихая, зарыста, цуд часина, народила дева чиста Бога Сына. По загаду Бога Духа разъявление всему свету на
Збавця світу, вибачай, мой голубочок, бідність гету. Нема чим тебе, не Боже, прикривати. Твої рученьки пригоже сповівати. Нема чим тебе, не Боже, прикривати. Твої рученьки пригоже сповівати. Не погардів ти прийти так на світ гетий, у сукеночку мяне ти не одетый, только сенцем тут тебе я отуляю. Невыгоды мужа этим больш справляю. Только сенцем тут тебе я отуляю. Невыгоды мужа этим больш справляю. Молимся. Отче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови, и покорно Тебе просим, как мы на земле были подобны до Христа, и стали удельниками Ягоной хвалы у небе, яки живи и владарить на веки вечные. Amen. Після благословення буде ще виставлення на святейшого сакраменту і набоженства, да, на святейшее серце Пана Єзуса. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Тривайте в супокої Христовим. Дякуем Пану Богу. О збавча гости Його облачти, салют до небес ведешь брам, знуй срубиненка верных ти, дай силен помоц зешли нам, jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Chryste, wysłuchaj. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca, Jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serce Jezusa w łonie Dziewy Maci, Duchem Świętym stworzone, serce Jezusa со Словом Божьим istotno zjednane, serce Jezusa bezmierznej wieliczy, serce Jezusa świętynia Boga, serce Jezusa siedliba Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej, brama nieba, serce Jezusa pałemnieюче w ogniszcza miłości, serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica,
Serca Jezusa добрині й любові повної, сердце Иисуса усіх цнотов глибиня бездонная, сердце Иисуса всялякой хвалы найдостойнейшее, сердце Иисуса володар з'єднання усіх серцев, сердце Иисуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, сердце Иисуса, у яким уся повнота божства, сердце Иисуса уподобання Айца Небесного, серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, серце Єзуса, прага від вічних вишиняв, серце Єзуса, терпливої і великої милосердності, серце Єзуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається, серце Єзуса, криниця життя і святості, серце Єзуса, умилостивлення за грехи наші, серце Єзуса, наповнене зневагами, серце Єзуса, злочинствами нашими змучене, серце Єзуса, послухмяне аж до смерті, серце Єзуса, дідой пробитое, серце Єзуса, криниця всялякого сутешення, серце Єзуса, життя і воскрешення наше, серце Єзуса, супокой і поєднання наше, серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наші, серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, серце Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає, серце Єзуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий, покорный сердцем, учини сердце наши до Твоего подобными. Молимся. Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живи и владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтаря. Ми, Твоя власність, і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися от Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, как як найхудшей вернулись яны у батьковский дом и не згинули от нестачи и голоду. Будь владаром для тих, хто помилковать и праз незгоду отлучился от Тебе. Приведи их до пристанку правду и единства веры, каб хутко настала одна учарня и один пастырь. Одари костел Твою беспечною свободою, дай всім народам супокой и згоду. Учини, каб на всей земли, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана навіки. Амен. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi,
Módlmy się, Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie ustawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam tak uczciwie otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owocu Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo,
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.